Вітанки! Меня зовут Катерина, і ви на каналі Кот-Кот. Так, былі складанасці з тым, каб абраць гульню, таму што, па-першае, выйшла гульня, якую я вельмі недавно, я нядаўна пра яе даведалася, але чакала. Але я падумала, што ўсё ж такі першы раз я прайду яе сама, хаця хоць спакуса вось так яе прайсці, яна разам з вамі яна была вялікая. Акрамя гэтага, у меня вось і на мульцікі, і на выходныя мне хацелось бы гульні невялічкія такія, а яна дастаткова такая ёмістая, таму ўсё ж такі штосьці было абраць такое. І таму я вырашыла, быў выбар паміж дзвюма гульнямі. Адна з вельмі моцным амажам на Ace Attorney Phoenix Wright. Вось, але там усе персанажы гэта птушкі. А другая якраз такі Beacon Pines, якую я набыла вельмі-вельмі даўно. По крайней мере... Што? Фу-фу-фу, не тыя словы кажу. Я сёння неяк не даспала, я таму такая... Нам тут абяцаюць дэтэктыў, трошкі жаху і наўпрост цікавую гісторыю. Ну, давайце паверым. Можа, ўсё ж такі штосьці будзе добра. І, падаецца, яна ўсё ж такі невялічкая. Гэта яе пачатак, то бок, калі вы з гульню уключаеце, вось гэта пачатак. То бок, мы пакуль яшчэ нічога не прапусцілі, я ўсё для вас падрыхтавала. І так, дзе тут? Куды тыкаць? Ну, падаецца, сюды тыкнем. А далей? Дарагі чытач, дазволь мне пазнаёміць цябе з маёй кнігай. Мажліва, яна на першы погляд выглядае як усе кнігі, але яна даволі неардынарная. Ты можаш мець нейкія незразумеласці накшталт яе. Гісторыя, якая чакае цябе, не была поўнасцю распаведзена. Па факту, яе заканчэнне нават невядомае для мяне самой. І гэтым чынам мая кніга асаблівая. Такім чынам, ты асаблівы. Без цябе не будзе гэтай гісторыі. Частка першая. Нармальнасць не тое, чым было. Гэта гісторыя пра змяненне. Я назвы не буду перакладаць, таму Несл гэта... Несл гэта горад Beacon Pines. Далёка ад гарадской плошчы, праз раку, калі прайсці незадбаны прывітальны знак, малады хлопчык, маленькі хлопчык, ходзіць сам сабе. Его зовут Лука Ван Хорн. Ну, его сапраўды ёсць рожкі. І таксама, як ты, дарагі чытач, ён тут з нейкай нагоды. Мы ўнутры кніжкі. Так, а як табой кіраваць, малы? Паглядзіце, які ён мілы! Дарэчы, я не ведаю, я зараз... Ці атрымаецца у мяне гэта зрабіць так, каб вы гэта не пабачылі? Зараз, хвілінку. Я спадзяюся. А ну-ка. Бачце, я магу рабіць такія рэчы.
Тут, правда, калі трекер уключаны, такое сабе. Так, бачыце, трэба вось так павярнуцца, я магу рабіць. Але яшчэ ў мяне адзін ёсць мув, які я вам не пакажу. Я думаю, калі ён будзе карысны, тады мы яго пабачым. Але цяпер не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Я вам нічога паказваць не буду. Господі. Гэта быў вельмі страшны твар. Добра, вяртаемся да гульні. А час ніхто зноў не запісаў. Ну да ладно. Так, мы маленькі, я так разумею, алень. Што? А як мне гэта? Так? Просто тут не маю увогуле кіравання мышшу. Тут у нас або клавіатура, або геймпад. Але пра геймпад я даведалася позна. Так бы я ім, канешне, скарысталася. Вітанкі, тату. Як справы? Сёння першы дзень летніх вакацый. Я пачну вучыцца ў сярэдняй школе ў наступным годзе. Ужо 6 гадоў, як... Ужо прайшло 6 гадоў, як ты памёр. З гэтага часу цябе дольш няма, чым ты быў з намі. Мне падаецца, гэта азначае нешта. Матуля кажа, што гэтае дрэва гэтае дрэва было тваім любімым месцам ва ўсім свеце. Маё таксама... Ой, не плакай, дзетка! Ой-ой-ой. Гэй, Лука. Я ведаў, што я цябе тут знайду. Рола быў вельмі блізкім сябрам Лукі. Яго было шмат якіх добрых якасцей, так, але вось адчуванне такту, нешта на такое не было адным з гэтых. Што ж, пасля таго, як я пагрукаў у твае дзверы, ты мне нічога не адказаў? І пасля гэтага я пайшоў праверыць пруд. І падняўся ў домік на дрэве. А пасля я знайшоў цябе тут. Рола нарэшце заўважыў слёзы на вачах свайго сябра і кветкі на могілцы. О, так, ага. Ты і твая маці заўсёды так робіце на дзень нараджэння твайго таты? Так. Господи, дзіця! Я не ведала, ці будзеш ты працягваць гэта рабіць, калі тваёй маці таксама няма ўжо. Яна няма. Яна проста знікла. Прабач, я меў на ўвазе, што яна знікла. Яна вернецца назад, Рола. Канечне, яна вернецца. Добра, тату. Пабачымся наступны раз. Я думаю, што я гатова ўжо ісці адсюль. Добра, вядзі мяне. Боже, што за жыццё ў гэтага беднага дзіцяці? Куды ідзе? Тяп-тяп-тяп-тяп-тяп. Ой, як прыгожа. А я магу тут штосьці праглядаць? Глядзіце, я магу змухаўцы... Чу! О!
мы знайшлі нейкі чарм. Казытанне. А, у нас есть. О, добра, у нас есть. Цудоўна, у мяне былі добрыя пачуцці наконт цябе з таго моманта, як ты, ну, у маём выпадку, да, адкрыла кнігу. Гэты чарм вельмі асаблівая рэч. Вельмі асаблівая. Трымай яго цяпер. Яго значэнне будзе вядома хутка. Добра, пабегаем, дзьмухаўцы паловім. Давай, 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 давай. Яшчэ раз чэхнеш? Гэта весела, мне падабаецца. Вось, дарэчы, чаму ў гэтых праектах, калі ты там вось бяжыш, трава не пад табой не згінаецца, чаму вось так кветачкі не лёд? Гэта было б прыкольна. О, хатка. О, я ледзьве забыўся. Ёсць нагода, па якой я шукаў цябе? Мне ўсё было цікава, калі ж ты перайдзеш да гэтага. Я знайшоў ідэальны пачатак нашага лету. Гэта як? Рола паглядзеў з падозрай па старанам. Не тут. Яны могуць сляціць за намі. Яны хто? Шш, не так гучна. Мы павінны гэта зрабіць у бяспечным месцы. Ой, пачатак місіі. Добра, я толькі скажу, ось тут Грен у сэнсе імя ці там тыпу Грэну, я такой папярэджу Грэн і мы пойдзем. Што ты скажаш ёй? Я не ведаю, штосьці. Так, окей. Сустрэнемся каля вітальнага знаку. Грэн, Грэн, я так разумею, ўсё ж таки, можа, бабця ці дзед? Грандмазар, грандфазар. Так. Трохі непакоіць мяне. У мяне не добра атрымліваецца з незнаёмымі людзьмі. Ага, бабуля. Яна пераехала сюды уже як з паўгады. Проста сустрэнь мяне каля вітальнага знаку, калі скончыш. Добра, гэта не будзе доўга. Не займем шмат часу. Так, распавядзі спачатку бабці перад тым, як пайсці з рола. Ну-ка, так, глянем. О, у нас ёсць. Мы можам штосьці паглядзець тут? Я так смешна бегаю. Увогуле, хочу сказаць, вельмі прыгожая гульня. Мне вельмі падабаецца. Дарагі чытач, прабач мне, што я тут умешваюся. Ой, ага. Памятаеш той чарм, які ты знайшоў на дзьмухаўцовым полі? Так, навокал Beacon Pines можна знайсці шмат яшчэ такіх чармаў. Яны пакажуць сябе таму, хто іх разглядзіць. Некаторыя з іх можна знайсці ў гэтым хаце. Добра, а як нам іх знайсці? Таму што дзьмухаўцовым поле я чыста... Так, проста нікнакс. Ну, гэта дробязі, проста запыленыя дробязі. Так.
з той пары, як пераехала бабуля, дом стаў больш спакойным. Больш стала парадку і больш тканіны з кветачкамі ўсё пакрывае. Ну, тканіна з кветачкамі яшчэ не самае такое. Я б, дарэчы, штосьці прыхавала тут. А мы можам прыгаць? Ой. Мы можам скокаць, але ў нас няма падвойнага скоку. Окай. У. Так, адзін з старых бацькоўскіх стэтаскоп гэта медыцынскі такі, якія, ну, калі вас лекар слухае. Лука правёў няшматнае калічества гадзін, слухаючы ўсё, што заўгодна гэтым стэтаскопам. У. Кайфы. Новы чарм. Паглядзіце, як ён спаўзае. Вы так рабілі ў дзяцінстве? Мне ж падобна было. Так. Бабця уже запаліла вагонь. Яна трымае хату ў цяпле, нібы гэта абавязак кожнай бабулі. Абавязак. Я не ведаю, чаму ўвесь час на польскі манер кажу. Абавязак. Так, мы можам пайсці наверх. Лука спыніўся каля дзвярэй у спальню бацькоў. Ён яшчэ не быў гатовы зайсці туды. Чаму ўсе гульні такія зумныя? Так, а гэта чый пакой? Так, як бабуля пераехала дом, яна ў кладоўцы схавала некаторыя рэчы, таму што так нешта павінна ўсё ж такі быць схавана ад маленькіх хлопчыкаў. Ну, бачыце, хайд, хавацца. Так, можам сюды прайсці? Можам. Гэта пакой Лукі, я так разумею, а з гэтага боку бабця. Так. Лука паглядзеў на его любімы стары швэдар. Надзеў. Нягледзячы на тое, што гэта быў першы дзень лета, усё равно трошкі было прахладна. Чыл, мы на чыле, мы. Не ведаю. Гэтыя чармы вельмі мілыя, мяне так весяляць. Пераезд бабулі азначаў тое, што большая частка рэчэй Лукі была вось прыбрана ў куток. І гэта якраз такі трохі бянтэжыла Луку. Так, адразу кажу, я не прафесійны перакладчык, чытца, і зноў жа я перакладаю вось так, як гэта я чытаю. Вядома, калі б я там зараніў гэта ўсё, да, сядзела б, то было б пераклад лепей. Калі у вас атрымліваецца перакладаць лепей, так, не звяртайце ўвагу на мою гучку. Так, бабулін ложак быў не патрывожаны. Ну, у тым плане, што вельмі акуратны, не тое, што ў Лукі. Лука не звяртаў увагу на тое, што яна на яе звычку засынаць перад вагнём у коміна. Гэта азначае, што ён мог чытаць да глыбокай ночы. У мяне, дарэчы, у дзяцінстве нешта падобнае было. Так, моя бабця вельмі добра... Ну, я таксама з ёй у адным пакоі была,
І яна крэпка вельмі спала, таму я магла якраз такі з ліхтарыкам ці з тэлефонам сядзець і вось чытаць, ну, хоць усю ноч. І адзінае, яна рана ўставала, таму трэба было глядзець на гадзіннік, сачыць неяк. Ну і трэба трохі было яшчэ самой спаць. Але калі ты малады, гэта, канешне, асабліва не бянтэжыш. Зараз-то, канешне, не пасплю 8 гадзін, всё, капцы. А я не сплю 8 гадзін. Кухня. А бабцю мы дагэтуль не знайшлі, дарэчы. Адзіны прадмет мэбляў, які бабуля з сабой прывезла, гэта была старая шафа. Капелюшек можна ўзяць? Капелюшек нельзя ўзяць. Я хочу капелюшек. Окей. Пара тупых нажніц, зламаны крышка-адкрывач. Дарэчы, як гэта будзе? Адкрывачка, я думаю, можа, адкрывачка. Так, фактычна пустая банка клею і заблытаныя, ну, гэта стрынг, гэта заблытаная леска. Смецце. О, у меня такое зараз есть у лядоні. Я просто даглядаю за хатай бацькоў, бо яны ездзяць у сваю хату. Ну, іх дом ёсць, акрамя кватэры. І якраз такі яны туды ўлетку часта ездзяць, і маці перад тым, як паехаць, гатуе рознай ежы, таму я кайфую. Праблема ў тым, што я ўсё роўна мала што адтуль з'ядаю, і яна потым ругаецца. Так, шмат рады прыгатаваных ежы напіханы ў лядоўню. Кожны прамаркіраваны днём тыдню. Та-та-та, я бачыла такая падрыхтоўкі ежы на тыдзень. Прыкольна, дарэчы. Вось увесь час хацелася бы такое спрабаваць, але щось не так. О, боже мой, гэта так... Як пераключыцца на дзве мовы адначасова? Гэта так захапляе, гэта так вось валнуе. Я цяпер 100% упэўнена, што ты адна тая, якую я чакала ўсе гэтыя гады. Так, ты памятаеш, што я казала пра выкарыстанне чармаў? Прабач, у мяне ёсць прыхільнасць для драматычнасці. Ты набліжаешся да твайго першага зваротнага поінту, зваротнай кропкі. Часам у гэтым апавяданні будуць моманты, калі ўсё можа змяніцца праз адно слова. Ідзі наперад, дарагі чытач. Добра, але я зараз усё пагляджу. Старая тачка. Дарэчы, у вас тачка ўсе таксама кажуць, ці можа хтосьці паінакш, бо на жаль, я не памятаю слова, але я ведаю, што ў некаторых вобласцях Беларусі яе называюць неяк па-іншаму. О, не ведаю, ці вам бачна? Магчыма, не, але мне паказала, што Арыгана зараз выйшла паведамленне ў штосьці гуляе. Арыгана, вітанкі! Мне падаецца, гэта рэальна асабістая асобная рубрыка таго, што я перадаю вітанкі Арыганы пры запісе гульняў. Мне падаецца, тут можна цэлую нарэзку з гэтага зрабіць. Маленькі Лука гадзінамі хаваўся ў кустах,
чакаючы магчымасці налякаць ягоную маці. Яна заўсёды насалоджвалася тым, што весяліла яго, уяўляючы, паказваючы, жах таго, што ён скокае на яе. І кветачкі прыгожыя. Ух, ух. У! А, Садаўніцтва для пачаткоўцаў. Яна ляжала адкрытым на лаўцы. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. О, гэта бабця! У, якія ў яе валасы прыгожыя. Ці правільна казаць поўсць? Я думаю, валасы. Якая прыгожая! Якая яна? Казуля! Казуля! Эй, бабцю, я думаю, так лепей казаць. Эй, бабцю, я пойду пагуляю з Рола на цэлы дзень. Пабачымся пазней. Мы выканалі першае нашае заданне. Ура! Пачакай. Куды вы з Рола пойдзеце дакладна? О, да нікуды асабліва. Чым менш бабця ведае, тым лепей для ўсіх. А што гэта такое? Так, ага, калі нам менш, тады падаецца... Вось, чыл. Проста пагуляем. Мы такія чылібасікі. Найлепшая хлусня пабудавана на праўдзе. Вы, хлопчыкі, заўсёды спяшаецеся нічога не рабіць. Мы робім тое, у чым мы добра сябе праяўляем. О, яна кажа... Уражвае, ты справілася з кіраваннем сваёй першай зваротнай кропкі, не нарабіўшы розных спраў. Гэта якраз такі моц шармаў. Адзінае слова можа змяніць усё. Я думаю, настаў час пазнаёміць цябе з хронікай. Би! Ну, хроніка — гэта запіс усіх тых рашэнняў, якія ты прыняў. Ты можаш пабачыць кропкі звароту, якія ўжо былі. Ты можаш выкарыстоўваць хроніку, каб павярнуцца ў часе і выкарыстаць іншы чарм, які вось дазволіць стварыць новыя галінкі. Што добра для нас, гэта адзіная зваротная кропка, дзе розныя чармы не будуць драматычна змяняць наш лёс. Гэта ідэальная магчымасць, каб паэксперыментаваць з перапісваннем усяго. Але хачу, чылібасік. Ну, типу, хованкі. Типу, хованкі погуляємо. Хованки? Ну и подумаешь.
Як мне падаецца, рола забіўся. У нас казалі гэта забіцца. Калі у вас некая тыпу пра штосьці вы вы гэтага не бачыце. Была нейкая спрэчка, то ты тыпу забіваешся. З іншымі дзецьмі, што мы можам перамагчы іх у хованкі. Але ці ты не за дарослы для такога? Бабцю, паслухайце экспертнае меркаванне. Гуляць у хованкі ніколі не позна. Хованкі гэта кайфы. Але не той, каб у нас было што шмат рабіць. Выбару. Ага. Усё скончылася добра. Всё. Пашлі. Чоп. О, пачакай, Лука. Што? Трымайцеся далей з рола ад розных праблем. Я ведаю. Пашлі. Потрапіць у праблемы з рола. Я не хочу! Я хочу жить без проблем. О, я могу? Ой, а лядоўню можна? О, правильно. Хлебчик можна ўзяць? Блин. Заўсёды класна ісці на нейкія прыгоды, калі ў цябе ёсць булачка ў кішэні. Чоп. Так, падаецца нам мы тут... ладно. Иди сюда! Ну, рола вельмі чымсьці захоплены. Для горада з некалькімі візіторамі вітальны знак быў больш я не ведаю, як гэта прыкласці. Больш асаблівасцю, чым неабходнасцю. Ну ладно. Але у нас, дарэчы, ёсць два шляхі. Што тут? Шлях, які вёў да Бікан Пайнс, быў доўгі і не асабліва ўражлівы. Натуральныя бар'еры для нецярплівых. Окей. Так, пабеглі за рола. Ты ведаеш справы. Не давай нікому даведацца пра наш шляхетны. Чаму шахлетны? Нормально. Такі у вас чалавек сёння. Пра наш сакрэтны шлях. Частка другая. Вітаем у Бікан Пайнс. Шмат гадоў гэта як перакласці алея, даліна, нешта так, быў невялічкім шахтарскім месцам. Гэта было да таго часу, пакуль Шэрпер Валентай не пабудаваў гэта кампанія па вырабу гэтых а як удабрэння будуць? Наступныя 30 гадоў горад рос і багацеў. Да таго да фол харвеста і яго смерці знянацку. У наступныя 6 гадоў кожны проста намагаўся ісці далей. Я магу штосьці
ляцець. О, а я магу падслухоўваць. Не. Ну то вось гіена. Гэта таксама гіена ці гэта сабачка? Прабачце, спадар Ван Хорм, малады спадар Ван Хорм, я не магу зараз размаўляць. Так, вельмі заняты падрыхтоўкай. Мы мэр Аўгуст Валентайн не быў заняты. О, прабач, Газ. Колькі разоў я табе казаў, што я мэр Вален... Так, Газ інстынктыўна паслабіў свой гальштук. А. Добра, што мэр Бікан Пайнс можа для цябе зрабіць сёння? Проста сказаць вітанкі? Ну... І для цябе добры дзень, малады Ван Хорн. Так, што гэта гіена нам скажа? Добры дзень, містер Кер. О, вітанкі, сябр. Ну да, ёсць такі вайб CEO у яго. Пасля таго, як кампанія пацярпела крах, горад быў халодны. Горад вельмі чакаў якраз такі новыя магчымасці для улаштавання на працу. Так, узрадаваны вялікім фестывалем? Вядома. Да ладно, калі я быў у тваім веку, не было нічога больш уражваючае за фестываль. Ежа, музыка, танцы. Гучыць, пагаджаюся. Гучыць даволі добра. А як гэта перакласці? Яшчэ як добра. Я возьму нейтральны варыянт. Не забудзься запрасіць усіх тваіх маленькіх сяброў. Я не мог бы адцягнуць рола, калі б хоць нават хацеў. Цудоўна. Так. Граем зноў? Прабач, Лука, мне трэба ісці назад да нейкага каменю. Ага. Што тут мы шукаем? Можа, знойдзем новы чарм? О! Што тут? Цю, гэта проста каб, тыпу, прыгожае месца. Ладно. Так, мосцік. Клавіатура, не падай. Швінка! Кабанчык! Ён робіць хры-хры-хры. Вітанкі, містер... Ой, спадар Сінклер. Спадар Сінклер прадоўжыў храпець і трошкі прыпадняў адно павека, каб паглядзець, хто тут. Тактыка, якой ён карыстаўся часта, каб пазбегнуць непрыемных размоў.
Юху, спадар Сінклер. Ти що, не бач, що я сплю, хлопча? Як ваше сон сьогодні? Ён кажа пра тое, што звычайна яго, што яму для яго ой. Карацей, што ён неблага спіць, але вось якраз такі гэты будынак, які мы з вамі бачым, перашкаджае яму насалоджвацца наваколлем. На што наш герой яму і кажа, што можа перадвінуцца. І спадар Сінклер кажа: а чаму гэта я павінен перадвінуцца? Ну і карацей, хры-хры, мі-мі-мі. Ой. Давай, Энді, хапай ягоны гаманец. Прабач, Ігі, я не магу. Рабі гэта, ці мы цябе штосьці там. Так. Булі. Так, але моя мама сказала. Так, но, але, так, але. Калі б мне давалі капейку кожны раз, калі ты кажаш так, але, я бы... Ну, гэта замаскаваны мат? Я бы быў уже каралём гэтых капеек. Ці не праўда гэта, Тіш? Так. Що я могу зрабіць? Мужчына, вас хочуць абрабаваць. Мужчына. Мистер Ван... Ой, что такое? Спадар Ван Хон, у вас есть хвилинка? Мы поговорим про Господа нашего, Иисуса Христа, ці что? Просто Лука. О, прабачце. Гэта мой першы тыдзень у Parental Harvest. Ён выцягнуў з кішэні сваёй шведравай камізэлькі. Ой, господи. Так, ён выцягнуў асадку з кішэні сваёй шведравай камізэлькі і пачаў штосьці фанатычна пісаць на лісточкі ягонай кліпборд. А як у нас кліпборд называецца? Папка з зажимом? Цудоўна. Цяпер гэта не паўторыцца. Калі мы перайдзем з вами наўпрост да нашых імён, то вы можете называць мяне Пятро. Пятрусь. О, прыемна пазнаёміцца, Пятрусь. Прабач, а што ты пішаш? Просто дакументую. Божачкі, як жа цудоўна быць часткай чогосьці такога асаблівага. Ты ведаеш, гэта не толькі наконт новых фантанаў ці тэлефонных будак. Мы зменім гэты свет. І гэта ўсё пачнецца тут, у Бікон Пайнс. Ці гэта не цудоўна? Ага. Як бы то не было, я пайшоў. О, гэта нагадуе мне, што я люблю слухаць твои думкі. Мои думкі? Так, калі мы збіраемся змяніць гэты горад, то нам неабходна уладкаваць усе дэталі цяпер. Ну, гэта так, хутчэй так. Ну, то... Що ж ти там кажеш? Ці мог би ти адказаць на некалькі пытанняў? Добра, калі гэта хутка. Цудоўна.
адкрыты для таго, каб адказаць на некалькі пытанняў. Так, першы пройдзены. Бачыш, гэта не так цяжка. Ага. Мы ўжо пачалі. Пытанне другое. Што табе падабаецца наконт Beacon Pines? Я ніколі пра гэта не думаў. Цудоўна. Гэта адзінае месца, дзе я жыў. Бачыш, гэта не так балезна. Што? Петрусь перастаў штосьці там калякаць і паглядзеў паверх сваёй папкі. Праўда? Мне падаецца так. 3 пытання былі адказаны ў рэкордны час. Ты літаральна запісваеш усё? Дзякуй вялікі за патрачаны час. Мне трэба апрацаваць гэтыя адказы. Мы можам захаваць частку тваіх думак на пазнейшы момант. Ага. Так, наш фестываль чакае. Harvest... Вось вылецела слова з галавы. Усё хочацца сказаць віншаванне, але гэта не віншаванне. Гэта... Божа. Святкаванне. Нашае святкаванне. Бо harvesting. Калі там... Часта святы ураджаю, ўсё такое. Добра, падаецца... Я ўсё тут аблазіла? Можа, шосьці тут? А я магу туды, дарэчы, зайсці? Ці лепей пакуль пайсці за рола? Пойдзем за рола. Па-па-па-па-па-па-па. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Що за знак? Не, назад. Я просто хацела паглядзець. О. Окей. Так, прайсці не магу. Сабачка! Вітанкі, Джетсон. Ну, я, падаецца, запытаў, ці шосьці той злавіў, а той кажа, што, на жаль, нічога. Калі пра гэта падумаць, я не памятаю, калі ў апошні раз я нешта злавіў. Але, ведаеш, гэта ніколі не было пра саму лоўлю. Гэта месца, дзе я думаю. Так, мой тата таксама так рабіў. Гэта нагадвае мне, калі ты хочаш ягонае крэсла назад, магчыма, ты хочаш яго крэсла назад, бо я апошнім часам ловлю стоячы. Гэта абараняе мяне ад таго, каб заснуць. Калі ты не супраць, мне падаецца, што лепей, каб гэтае крэсла засталося тут. Ніякім разе. Пустое крэсла. Стае цудоўным слухачом? Ці штосьці накшталт гэта? Калі б Лука не бачыў бацькоўскае крэсла каля пруда, гэта нагадвала яму тыя часы, калі яны бралі некалькі лусцікаў з сабой і лавілі рыбу до заходу сонца. Успаміны! У меня есть вода! Я могу ей бить! Не, успаміны, я хочу еще раз поглядеть. О. Так, Лука открыў рыбаловную коробку і дастаў
найлепшую ідэальную нажырку. Чанк. Во. Лука прывязаў леску до крука. Глядзіце, як блішчыць. Тат. Так. Давай. Трэба замахнуцца добра. Брум. Лови. Табе трэба цягнуць хутчэй. Або твоя рыба губіць інтэрнэт. Яшчэ раз, я хачу яшчэ раз. Да. Давай. Ловіся, рыбка великая и маленькая. Тягни. Потякай. Батя, а можна неяк дапамагчы? А як мне что мне тады рабіць? Что мне тады рабіць? Я хочу зловіць рыбу. Давай, рыбка. О! Это не рыба! Як ты думаешь, дзе іншыя? Цяжка сказаць. Некаторыя рэчы проста ўплываюць. Так нечэсна. Так, нечэсна. Ну, у любым выпадку, дзе б не быў, гэты іншы боцік мае шкарпетку для кампаніі. Я магу паглядзець ботик? Ботик. Не магу паглядзець ботик. А я магу яшчэ штосьці зловіць? Можем паспрабаваць? Давайте яшчэ раз. Давай, рыба. Рыба. Зразумела. У гэтых успамінах рыбы не было. Пашлі. Добра. Пашлі шукаць. Ага. Вось наш домик на дрэве. Тут штосьці ў гэтым смецці можна паглядзець? Так. Пакуль хлопчыкі не ўзрушваюць старога кагосьці там, у іх ёсць яны маюць бясконцая колькасць якасных матэрыялаў, якія можна дадаць дзеля іх доміка на дрэве. Так. Тут больш нічога? Ну тады палезлі на наш домик. Полезли. Так, Рола тут тусить. Радио у нас есть. У некаторыя ночы, калі воблакі у правільным месцы, хлопчыкі маглі паслухаць дзіўныя паттерны стаць, ну, тыпу электрычнасці, калі гэта белы шум, калі ваше радіо робіць Рола думае, што гэтыя гукі ад іншапрышленцаў. Ён заўсёды думае, што гэта іншапрышленцы. І ў чым ён не правы? Ракета? Пасля таго, як бацька Лукі памёр,
Рола был апантаны тым, каб пабудаваць іх уласны Hank Atomic Star Scraper. Ну, карацей, ракету. М. Толькі праз некаторы час Рола зразумеў, што такім чынам Рола намагаецца заняць сябе нечым. Гэта называецца копіум механізм. Да, метады, пры якім, калі ў нас нешта здараецца, мы можам неяк ад гэтага адгарадзіцца ці лепей справіцца з гэтай непрыемнай сітуацыяй. Гэта абарончыя механізмы, мне падаецца, так будзе правільна перакласці. Яны не заўсёды добрыя для нас, так, але гэта тое, да чаго наш мозг звыкся і тое, што можа дапамагчы. То бок, калі вось, напрыклад, момант страты кагосьці блізкага, чалавек панурваецца ў нейкую працу, у нейкі занятак, вось як тут сказана, апантана, бо гэта дапамагае не звяртацца думкамі да таго, што здарылася. То бок, займаць сябе фізічна і псіхалагічна, каб тваё цела было вось увесь час чымсьці занятае іншым, увесь час была стомлена і так далей. Хтосьці, для кагосьці гэта, на жаль, звяртанне да некаторых рачавін. Для кагосьці гэта лезці ў тыя, у стасункі. Гэта могуць быць вельмі хуткія стасункі, яны могуць быць некарысныя, але вось табе хочацца адчуць, да, чалавечае цяпло, і таму ты вот зарунуешся ў гэтага ўсё. І не толькі, нават грызці пазногці ў вось стрэсавай сітуацыі гэта таксама такі абарончы механізм. Або калі штосьці балючае здараецца, адмаўляцца ад таго, хто гэта мог зрабіць, бо калі ты прызнаеш праўду, гэта таксама будзе вельмі балюча. Дзякуй вялікі, што паслухалі мой TED-Talk. Та-та-та. Чилибасик. Чилибасик. Так. Зімняе паліто Лукі, якое непрыдатнае падчас лета. Праз тое, што холад трымаўся дажэй, чым звычайна, ён якраз такі перадумаў наконт ягонай непрыдатнасці. Рола, добра, кажы, што там? Так. Добра, ну што гэта за сакрэтны план, каб пачаць нашае лета? Ты ведаеш пакінуты Waterhouse? Гэта водны млын? Каля майго месца? Будынак старого Валентына? Так. Але гэта не незадбаны. Але ён не незадбаны, то бок там хтосьці пражывае. Чаму ты так падумаў? Глядзі. Прошлой ноччу штосьці зяла. Зяла? Ты ўпэўнены? Ну, тыпу. Гэты будынак быў пусты прыблізна з Fall Harvest. Так. Хто хоча навогул хадзіць каля гэтага месца? Мы хочам, Рола, мы хочам. Ну хто будзе, мы будзем. Пачакай. Гэта проста стары дом. Ой. Я проста меў на ўвазе, што мы можам зрабіць нейкі паглядзець нешта ў бібліятэцы наконт гэтага. Ты хочаш на самой справе туды пайсці? Што ты чакаеш там знайсці? Адказы. Мая маці дзесьці там. І падаецца, кожны робіць выгляд, што яна знікла, што яе знікненне гэта добра.
Табе не трэба ісці рола, і калі ты не хочаш. Лука, памятаеш, што там, калі я, ну, тыпу, выпадкова спаліў chicken coop, бульён? Але ты сказаў, што гэта але ты, ну, выскачыў наперад і сказаў, што гэта ты вінаваты. Перад тым, як мой татка, тыпу, наругаў мяне. Так вось, гэта штосьці накшталт гэтага. Я прыкрыю тваю спіну. Дзякуй, рола. Цяпер, калі я пра гэта думаю, то вось якраз такі лазіць навокал таго старага будынку гэта тое, як я сапраўды хацеў правесці з першы дзень лета. Пайшлі! Блін, рола такі лёгкі на пад'ём, мне падабаецца. Дарагі рола, пытанне, куды пашлі? Куды нам ісці? Дзе мы? Хто мы ў гэтым свеце? А рола, дарэчы, кот? Так бяжаў, што гэта самае, запыхаўся. О, сметнік. Можна паглядзець на сметнік? Блін, на сметніку столькі сём можна зайсці. Што вы это? Пачакай, мне трэба перадахнуць. Ідзі наперад, я даганю. Наперад куды? Туды. О, вось ратуша. Кавярня. А що там написано? Бікон-бікон? Я сляпая. Так. Лука мог пабачыць заўзятае гэтага кафе. Мамка! Ну, нейкая. Вітаначкі, спадарыня Нельсон. Добрай раніцы, Лука. Ёсць вялікія нейкія планы на лета? Не тое, кап. Што-небудзь чулі пра... Warehouse, господи, склад. Я Waterhouse чытала. Да, вы ж нешта чыталі пра стары... чулі пра стары склад? Што-небудзь, можа, дзіўнае здарылася? Не магу сказаць, што... Не магу нічого сказаць. Як бы то ні было, стары пыльны склад не тое месца, не месца для маленькіх хлопчыкаў. Так, будь уважлівы цяпер. Будь у бяспецы. Я магу падняцца? Я магу зайсці ў кафе. Кафе. Я магу тут з усімі інтэрактаваць? Пайпер? Шо як, Лука? Ты же ведаеш пра летні перапынак? Вядома? І што зараз, тыпу, раніца? Ага. І ты навучаешся? Як яны кажуць? Я думаю, тут была спасылка, што хто рана ўстае, таму Бог падае. А ён кажа, што ранішняя птушка атрымлівае добрую адукацыю, каб у будучыні атрымаць найлепшую кар'еру, дасягнуць той кар'еры, якой хочацца. Дарэчы, хто Пайпер? Свінка? Свінка? Кабанчык? Не бачу. Вітанкі, Зарэль. Вітанкі, Лука. Ты можаш сказаць гэтаму ленціху дапамагчы у кафе, у кавярні? Лумі, Зарэль спадабалась? Лука, дазволь мне даць табе цудоўную параду. Калі ты не будзеш рабіць тое, што ты не любіш,
то ти не будеш працаваць у сваім жыцці ні дню. Мне падаецца, хтосьці ў прынцыпе не хоча працаваць і шукае адмазу. Ого! Так, ты праграмуеш гэтага дзіцёнка на поспех. Я з табой не магу. З Лумі я... Ну, дарэчы, мне падаецца, Лумі быў трэці на вокладцы, а можа не. Там проста таксама быў нейкі коцік. Спадарню хат часта можна было знайсці каля фантану. Вельмі паглыбленую у кнігу, каб нешта яе магло патрывожыць. О! Падаецца, падаецца, што начытаюць. Спрачаюся, там нейкі раман. Сабачка. Холдвайдер мае мясцовую газету? Вітанкі, спадар Валдар. Раніца, Лука. Што дзей падрыхтаваў для цябе? Мне было цікава, ці чулі вы нейкія навіны? Наконт? Навіны? Бікан, ведаю усе самыя новыя навіны, якія трэба ведаць. Штосьці, нейкі навіны наконт старога складу? Не-а. Рола, падаецца, што ён бачыў нейкі свет каля... бачыў нейкае там святло прошлой ноччу. Рола павінен быць акуратным, лазячы ў той часткі горада. Так. Паветразмен пачынаюць мухаць. Changes. Вецер перамер зменьвае на небяспечных жывёл. Нешта я ні халеры не зразумела, але гэта не праблема гульні моя. Я дурненькая. Лука, ты якраз такі, той, каго я шукала. Ой, яна падобная на Рола, гэта ягоная сестра, маці? Вітанкі, Роксі, шо як? О, боже, сустрэча з Роксі. Ага, гэта вельмі важлівая кропка звароту. У першы раз, калі твои чармы зменяць курс твайго лёсу. І цяпер мы маем толькі адзін падыходзячы чорам. Так, не хвалюся, мы заўсёды можам вярнуцца пазней сюды, дзякуючы хронікі, калі мы знойдзем некі іншы чарм. Добра, зараз я проста прыкачу. Так, дзе мы тут? Ці не бачу ты майго дурненькага брата сёння? Ён збег перад сняданкам. Ну, не той кап. Я мог сказаць, што бачыў яго. Не можаш сказаць? Ці кажаш, што не бачыў? Роксі, ці я бы хлусіў табе? Лука, пачакай! Я забыў табе сказаць! Роксі можа тут гуляць, шукаючы нас. Гэта яе любімае месца тут стаяць і быць некарыснай. Рола! Так што мы павінны быць акуратнымі, каб яна не заўважыла нас. Рола!
А що ти робиш, крутячися? Почекай, ці не спужана ціла, не надо. Я небезпечна. І вона за тим кутом, ці не так? Ну, ми потрапили в проблеми. Добре. Рола, дурень. Угу. Не звертайте на меня уваги, я тут просто стою. Без кори... Не до справ. О, здорово, сестра. А, доброе надворення. Чи не так? Я не могла звернути уваги на то, що ти зник кудись перед сніданком. Я не був голодний. Ага. А так само я не могла не звернуть увагу на то, что твои обовязки ранешные не были виконані. Роксі, я буду чесним з тобою. Мені уже задябло займатися морквою. А? Нам усім потрібно гэтым займацца для нашага фестывалю. Амаль кожная морква, якую я выцягнуў, была ўжо згнілая. А іншыя выглядаюць так, нібы на іх ужо бомба ўпала. І гэта добрая нагода, каб працягваць капаць. У жыцці будзе больш таго, чым простыя морквы. Глядзі, Роксі, Лука і я павінны быць у адным месцы, так што калі ты не заўважаеш... Ага. Ну, уж не. Because... Бо праз цябе я зноў атрымаю. Так што або ты ідзеш да хаты і займаешься гэтай морквай, або я прыцягну цябе дадому саматужкі. Ну да, старэйшыя сёстры не такія. Кажу, як старэйшая сестра. Так. Рола замёр, калі Роксі ступіла наперад, размінаючы яе свае кулакі. Так, Лука ведаў, што яго ёсць толькі адна магчымасць уратаваць ягонае сябра ад прыцягвання да хаты. У мінулым ён знайшоў найлепшы шлях, каб справіцца з... Ну, карацей, ён ведае выхад, як от справіцца з Роксі. Was to be a little... А! Так, каб їй справіцца, будь трошкі на чыле. Ды ладно табе, Роксі, гэта першы дзень лету. Сонце зяе, і мы проста хочам пашыліць. Давай пакінем заўтрашнія праблемы на заўтра. Гэта ўсё цудоўна, але праблемы Рола стаюць маімі праблемамі. І тата заўсёды кажа, што заўтрашняя праца, што заўтрашнюю працу лепей пакінуць на учора. Наперад! Пацукі. Так, я чакаю поўны рапарт наконт месца Валентайна. Поўны рапарт!
Так, наша задача даглядзець гэта самы вавёрачка. О, эй! А що это у нас такі твар? А що это у нас такі твар? Вавёрачка камусьці падабаецца, що ми тут такі крутыя? Чым займаешся ў гэты цудоўны дзень? Да нічым. Цудоўна. Вось і празмаўлялі. Але ты малы, Дон Жуан, усё з табой зразумела. Ай-яй-яй. Так. Так, Шарпін Валентайн, засноўнік Бікон Пайнс. О, сабака. Ніколі не дацэніце тое, што вялікі чалавек можа зрабіць з часам. Цытаты вялікіх людзей. Ну, трошкі можа зрабіць, калі вы запытаеце мяне. Новы шарм, гэта добра. Так, а колькі мы ўжо часу тут? Гадзіна ўжо, больш гадзіны. Давайте на гэтым скончым. Мы будзем з вами працягваць уже даследаваць стары склад у наступнай сферы. Не ведаю, як вам, але мне вельмі падабаецца. У нас тут з вами сумеш жанраў. Ну, як я казала, у нас тут і дэтэктыў трошкі ёсць. Так, наша гісторыя паціхеньку закручваецца. А у нас тут з вами мы можам заўважыць, што гэта у нас ідзе як візуальная навела. Да? То бок, наша гісторыя, яна ідзе як апавяданне, але гэта апавяданне мы можам з вами зменьваць у залежнасці ад нашага выбару. Дарэчы, я вось так купіла, каб афіцыйна ангельскую нарэшце версію і ремастинг Fate Stay Night, і я ее пройду, і пад запіс я буду рыдаць як апошняя адварота, і вы будзеце за гэта назіраць, але гэта вось прыклад візуальнай навелы, першай мае візуальнай навелы, і ў прынцыпе з таго, чого я пацягнулася у сусвет Фейта і у сусвет Type Moon. Але гэта ў іншы раз, або я зараз знову плакаць пачну, бо я ненавіджу і вельмі люблю гэта ўсё адначасова. Так, у нас тут з вами, ну, point and click я бы не сказала, што у нас пакуль тут ёсць, магчыма, будзе. Вось, таму так цікава. І пры гэтым у нас такі наратыўны тут неблагі дызайн зроблены, таму, слухайце, мне такая гульня падабаецца. І якраз такі, правда, у нас сёння не першы дзень лета, але ўсё роўна вось гэты летам праходзіць гульню пра летнія вакацыі з гэтым вайбам летніх прыгод, мне падаецца вельмі класна. Так што раптоўна вось вы якраз такі можаце трошкі, можа, панастальгаваць, успомніць, як вы летам усе гэтыя прыгоды у вас былі, бо ў мяне былі, я не ведаю, трэба распавесці ці не. Бо ўлетку са мной здаралася усяляка. Бо, мажліва, хтосьці у вас есть з вами маленькі, да, хто гэтыя толькі прыгоды будзе перажываць, і сапраўды гульня выглядае як мульцік, як ведаеце, вось гэтыя кніжкі, калі раскладаеш, яны такія аб'ёмныя. Вось. І, магчыма, ім таксама будзе цікава разам з вами паглядзець. І пакрынжываць з маіх перакладаў. І не толькі. Так што, спадзяюся, гэтая серыя вам спадабаецца. Гэта наша новая невялічкая гульня. Вось. Таму будзем працягваць. Так што, нагадую, меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот, і мы абавязкова з вами яшчэ пачуемся і яшчэ пабачымся. Па-па! Ой, а куды я переключилася? Кино, покажите кино! Концовку запсовала. Все, тёмки-тёмки. Тёмки-тёмки.